Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У беларускім грамадстве віруюць спрэчкі пра форму і сутнасць прэзідэнцкай кампаніі. Пры гэтым часцяком усё, што адбываецца вакол, суадносяць з умоўным перыядам: агітацыя, галасаванне, пратэсты. Але час ад часу чутно меркаванне, што ў краіне адбыліся нашмат глыбокія працэсы, якія будуць аказваць уплыў на перафарматаванне дзяржавы незалежна ад рэальных ці абвешчаных цэнтр выбаркамам вынікаў галасавання. Што гэта за глыбінныя працэсы, якія 6 фактараў, на яго думку, змянілі Беларусь і беларусаў, мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі, не ў студыі, а віртуальнай студыі на сувязі праз Zoom. З намі эксперт Украінскага інстытута будучыні Ігор Тышкевіч. Добрый дзень, спадар Ігор. Вітаю. Давайте з самага пачатку. З чаго вы ўвогуле ўзялі, што ў краіне адбыліся нейкія такія глыбінныя працэсы, якія ўвогуле будуць нешта там, на нешта ўплыў аказваць, прычым на перафарматаванне самой дзяржавы? Ну, гэтыя працэсы, гэта не тое, што адбылося сёння, просто зараз, калі я кажу пра 6 такіх працэсаў, тое, што выкрышталізавалася апошнія, умоўна кажучы, 10 паўгады, а самі працэсы пачались крэчку раней. Я просто хочу нагадаць, тых, хто сочыць за беларускай палітыкай, я хочу нагадаць такую штуку, як кейс Пракапенні, пра які ўжо паспелі забыць. Што гэта такое? У Беларусі з'явілась цэлая група насельніцтва, грамадзян Беларусі, якія жывуць фактычна па сваіх законах, па сваіх умовах. Гэта асобна сацыяльная група са сваім успрыняццём сітуацыі. І справа не толькі у айцішніка, это не толькі працаўнікі парка высокіх тэхналогій кампаній рэзідэнтаў, гэта у тым ліку увесь сукупны бізнес. І з аднаго боку, гэта група не ўпісваецца ў старую сістэму камунікацыі ўлады і грамадства. З другого боку, гэта група, она, в прынцыпе, больш-менш мабільная, камунікацыйная. І першы вот такі праява працэсаў, што гэта можа мяняць супольнасць, можа мяняць дзяржаву, гэта быў наезд дзяржавы на Пракапенні. Я хочу просто нагадаць, што дзяржава вельмі хутка дала задняк, быў поўны кампраміс, а пасля быў Пракапенні гейт, калі зачышчалі саму згадку пра гэта ўсё. Чаму так? А таму што, калі мы гаворым пра новыя бізнесы, зноў-такі, гэта не толькі IT, то чым адрозніваецца малады прадпрымальнік, тое, што я называю гарадскі сярэдні клас. Гэта людзі, які могуць сёння сабраць валізы і заўтра лакалізавацца ў любой іншай дзяржаве. І горш ім ад гэтага не стане. Пры гэтым сама дзяржава Беларусь, уладная, скажем, эліта, она спрабуе гаварыць пра мадэрнізацыю краіны, пра развіццё эканомікі, але без гэтых людзей такое развіццё немагчыма. І фактычна, нават калі паглядзець, як Лукашенко размаўляе з айцішнікамі альбо з прадстаўнікамі новых бізнесу, тут можна рэгулу даваць, адані іншых кампаній. І, допустим, у старым фармаце такія паказухі на дзяржаўным тэлебачанні, гэта з тымі ж самымі чыноўнікамі, гэта дзве вялікія розніцы. Вельмі класна гэта ўсё укладалось. Калі памятаеце гісторыю з бруднымі каровамі. Тады праз 2 дні той же самый Лукашенко поехал в ПВТ. И вот взять фотки, я просто рекомендую залезть в интернет, взять фотки с коровника с брудными коровами, то есть стоит таки царь, и с ПВТ, там 2 розныя особы. Фактычна нават гэта ўжо мяняе, і нават галіны, якія падавалася б не маюць дачынення, таму што ідэі, якія нарабілі галасу напрыканцы 19-го года, ідэя пра трансфармацыю сістэмы адукацыі і іншае. І гэта ўсё ідзе. Але што адбылося ў гэтым годзе? Фактычна вот таких вот дробных груп, ну, альбо адносна дробных, іх было дастаткова багата. Частка яны жылі ў сістэме старой так званай грамадскай дамовы. Ну, і па-рознаму называлі, гэта чарка, шкварка, іншамарка. Гэта нефармальныя правілы альбо нефармальныя рамкі камунікацыі ўлады з грамадзянінам. Так што грамадзянін прызнае ўладу легітымнай і, в прынцыпе, не надта моцна супраціўляецца выкананню законаў, бо наадварот іх выконвае сумленна. І адна частка супольнасці беларускай, она працягвала жыць у такой грамадскай дамове, дзе да пэўнага ўзроўню дзяржава не моцна лезла ў справы грамадзяніна, але гаварыла пра пэўную апеку. Пры ўмове, што грамадзянін не ішоў у палітыку.
З другого боку, з'явились некалькі групаў, які ў грамадскую дамову не впісваліся. Гэта те ж самыя айцішнікі, гэта прадстаўнікі новых бізнесаў, гэта гарадскі дробны сярэдні бізнес. Для іх дзяржава, ў прынцыпе, стварыла рэжым унутранай эканамічнай міграцыі. Калі гэтыя людзі зноў-такі маглі зарабляць, жыць себе спакойна, не лезть у палітыку, яны так аўтаномненька існавалі. Тая ж сама з'явілась нават уласна субкультура кастрычніцкая, зыбіцкая, там, гэтак далей. І вось гэтыя групы яны існавалі паралельна, і ў прынцыпе больш-менш сітуацыя была стабільная. Але здаралася крыза каранавіруса, і тут яна праявіла якраз такі праблему беларускага рэжыму, таму што і праблемы супольнай гэтай супольнай дамовы, альбо паспалітай дамовы, якая перастала працаваць. Дзяржава ўжо не мае магчымасці гаварыць пра тое, што наклапуецца пра кожнага грамадзяніна і можа забяспечыць пэўны мінімум, таму што на фоне пандэміі гэта проста немагчыма, раз. Другое, гэта негатыўныя чаканні скіраваныя ў будучыню, а менавіта все гавораць пра светавы фінансавы крызіс, які пачынаецца, як светавы эканамічны крызіс, які натуральна закране Беларусь, і плюс закрытыя межы. Тут трэба сказаць, што беларусы ўсё ж таки адзначыць альбо згадаць, што беларусы гэта дастаткова мабільная нацыя. І з аднаго боку, гэта сацыяльная дамова старая, яна разбурылася з умоўным выбаршчыкам Лукашэнкі, а з другого боку ёсць групы, які былі па-за гэтай сацыяльнай дамовай, яны маглі б сябе сядзець таксама з унутранай міграцыі, але ізноў-такі сусветны эканамічны крызіс, гэта негатыўнае чаканне, у прынцыпе, уласнай кішэні, таму што малы сярэдні бізнес разумее, што ударыць па іх. Наступная мабільнасць і няма ад слова зусім. І трэцяе, паколькі вось гэтая моладзь, гэтая група, яны больш схільныя да нармальнай камунікацыі, яны чакалі ад улады пэўных тлумачэння логікі нават у пытаннях каранавірусу, што мы робім. Замест гэтага яны пачулі традыцыйна пра водачку трактар женщин. Окей, водачка трактар женщины гэта тое, што заходзіць старому электарату, гэта вот старой гэтай схеме камунікацыі, гэта цудоўна кладзецца. А для новай групы не спрацавала. І ў выніку атрымаўся выклік для улады, што адначасова у пратэсныя настроі укінуліся і традыцыйны выбаршчык Лукашенко, і тых, хто быў па-за сістэмай камунікацыі улады з грамадствам. З традыцыйным выбаршчыкам тэарэтычна можна ще было спрацаваць рэпрэсіўнымі метадамі, а вот з другой групай не. Таму што рэпрэсіўныя метады зноў-такі, калі перагнеш палку, і гэтыя людзі пачнуць з'язджаць, як толькі адчыняцца межы. З камунікацыі тут таксама не выпадае па адной простай прычыне, што гарадскі сярэдні клас гэта не людзі тэлевізора. Яны не глядзяць дзяржаўны тэлебачанне, яны не чытаюць дзяржаўных газет, а яны карыстаюцца тым же самым інтэрнэтам, сацыяльнымі сеткамі, іншымі крыніцамі інфармацыі, а вось на гэтай паляне, на гэтай плошчы, у гэтай прасторы дзяржава працаваць не ўмее ад слова зусім. І такім фармаце любы больш-менш нармальны сістэмны падыход ён мог спрычыніць з'яўленне альбо тут не тое, што пазіцыйных, але пратэсных рук, што і з'явілася. І Беларусь у гэтым не унікальная. Просто нагадаю досвед Украіны, што другі тур з Зеленскім падарылі той же самый гарадскі сярэдні клас. І сітуацыя была абсалютна аналагічна. Там са сваёй спецыфікай, але пытанне, што Зеленска спрабавалі збіць на, скажем так, на ўзлёце контрагітацыі праз тэлевізор і спрабавалі дагрукацца да групы, яка тэлевізор не глядзіць. Выбары ў Польшы, трэцяе месца перад другім турам, гэта фактычна яго называлі грамадскім актывістам, гэта кандыдат, які працаваў так жа сама. Таму Беларусь тут не унікальны, гэта агульны працэс. І іншая справа, што у дадзеным фармаце палітызаваліся гэтыя групы, але што адбываецца далей? Актыўная кампанія, она показала вельмі цікавую рэч, што нават у другая частка, калі пайшла агітацыя, што беларусы фактычна яны пабачылі адзін аднаго. Камусьці гэта спадабалася, камусьці не спадабалася, але умоўны жыхар аграгарадка, ён пабачыў, што ёсць умоўны жыхар менскай сцепянкі, і іх думкі могуць не супадаць. Умоўны працаўнік кампаніі рэзідэнта парка высокіх тэхналогій, ён раптам пабачыў, што ёсць працаўнік гумсельмаша, таксама могуць думаць па-рознаму. І гэта вельмі важная рэч для пабудовы менавіта палітычнай нацыі альбо палітычнага грамадства. Калі розныя сацыяльныя групы, якія раней існавалі ў рэжыме такой рэзервацыі, калі яны раптам прарываюцца, яны пачынаюць камунікаваць адзін з адным. Гэта натуральна, гэта не адбываецца
бесхмарна, гэта не адбываецца просто з уратам, з пацалункамі, з абдымашкамі, такога не бывае, але сам працэс нехай балючы, але ён пачаўся. Гэта класна. Ну, Другая... гэта зараз мы вось абмеркавалі ваш першы пункт, назовём гэта так, гэта калі беларусы побачылі адзін аднаго. Ну, я думаю, што бачылі-то адзін аднаго яны і раней, іншая справа, што не ўспрымалі, не камунікавалі і не мелі такога жадання, а зараз вось неяк так і перастыкнуліся. Ну, добра. Ну, так. Ідзем далей. Ідзем далей. Далей вот другі пункт таксама, што не працуе сацыяльная дамова, не працуе супольная дамова альбо паспалітая дамова, розныя тэрміны адной і той жа з'явы. Гэта нефармальныя правілы камунікацыі або суіснавання улады, або суіснавання дзяржавы і грамадства. І вось гэта самы глыбінны працэс. Калі супольная дамова з аднаго боку яна парушана, прычым з абодвух бакоў, для традыцыйнай часткі электаральнага поля Александра Лукашенко, але па-за супольнай дамовай таксама ёсць вялікая колькасць выбаршчыкаў, таму што гарадскі сярэдні клас, калі браць людзей афіліяваных менавіта з тымі, хто зарабляе сам на сабе ў гарадах сярэдняй і вялікай, скажем так, колькасці насельніцтва па беларускіх мерках, то гэта ад 700 до мільёна выбаршчыкаў. Пра што я говорю? Ну, парк высокіх тэхналогій з афіліяванымі гэта каля 100 тысяч прадстаўнікоў, гэта азначае разам з сем'ямі, ну, там частка працуе, абодва працуюць у адной сферы, але гэта 180 тысяч насельніцтва. Розныя кампаніі тэхналагічныя, якія маюць сваю нішу на экспартных рынках, зноў-такі Адані, Регула, Стім, іншыя, гэта яшчэ каля 100 тысяч чалавек. Гэта разам з сем'ямі. Далей ідзем. Сфера паслуг, якая фактычна пачынае з'яўляцца вакол гэтых бізнесаў. Гэта яшчэ 1200. Ну, і так мы атрымліваем дастаткова вялікую колькасць людзей, які жылі па-за сістэмы камунікацыі. Яны могуць жыць пэўную колькасць і не ствараць праблемы для ўлады, але калі гэтыя людзі ўжо пачалі задаваць пытанні ў палітыцы, то або ты іх впісваеш в сістэму ўлады, або ты перафарматуеш супольную дамову, вось гэту паспалітую дамову, або у такім выпадку узнікае пытанне, а навошта нам дзяржава? Дзяржава пачынае трашчаць па швам, незалежна ад таго, якое прозвішча носіць прэзідэнт, якое прозвішча носіць там прэм'ер-міністр, кіраўнік Нацбанка або там галоўнакамандуючы войскаў. І гэта вельмі глыбінны працэс, і яго можна расцягнуць у часе. Можна нават у гэтых выбарах напісаць там Лукашенко 99,9. Можна пасадзіць там энную колькасць незгодных. Можна нават дапусціць, што людзі разыдуцца. Але пытанне, што калі далей не будзе трансфармацыі ўлады, не будзе спробы впісаць гэтыя групы ў сістэму, то в прынцыпе рана ці позна, хутчэй зусім на наступным электаральным цыкле, сістэма ўлады на ўпадзе. І наадварот, калі, допустим, перамагае, вот зараз найбольш гаворыць пра групу на чале Ціхановскай, перамагае пані Ціхановская, яна пачынае проста працаваць, умоўна кажучы, давайте правядзем які-небудзь выбар, але не кранае саму сістэму існавання, окей, калі у яе не атрымліваецца за паўгады перезагрузіць дзяржаву, так же сама зносіць і яе. Таму гэта не залежыць ад таго, якое прозвішча будзе, таму што гэта працэс больш глыбінны. Адпаведна, альбо сістэма ўлады, сістэма камунікацыі ў дзяржаве мяняецца, і гэта яна будзе мяняцца, таму што у любога чалавека, які займае вышэйшыя пасады, мусіць спрацаваць проста элементарны інстынкт самазахавання, такі жывёльны інстынкт. Альбо гэта спрацоўвае, ну, альбо гэтаму чалавеку не пазайздросціш. Зноў-такі незалежна ад ягонага прозвішча. Да. Калі вы ўжо, спадар Ігар, узгадалі Ціхановскую і яе каманду, то мы фактычна так само сабой перайшлі да трэцяга фактара, адзначанага вамі, гэта нацыянальны кансэнсус о незалежнасці. Вы так яго назвалі. Тым не менш, видите, хоць усе удзельнікі гэтай электаральнай кампаніі і выступаюць за незалежнасць як святыню, так бы мовіць, тым не менш ёсць шмат пытанняў тут. Ці сапраўды вось мы дасягнулі гэтага кансэнсуса о незалежнасці, таму што сярод прыхільнікаў той же самай Ціхановскай шмат людзей, якія супраць Лукашэнкі, але, скажем, за саюз з Расіяй, калі, можа быць, нават за ўваходжанне ў Расію. Пытанне у палітыцы уладу заўсёды атрымлівае ў любой краіне не большасць, а меншасць, якая добра арганізавана. Яна можа наладзіць камунікацыю з большасцю, яна можа быць выразнікам інтарэсаў большасці, але рэальна ўладу трымае арганізаваная меншасць. Заўсёды.
Гэта альбо палітычная партыя, альбо палітычная эліта, альбо іншы эліт. Казка про кухарку, якая кіруе дзяржавай наўпрост, ну гэта казка. Адпаведна, калі я кажу про нацыянальны кансенсус, я кажу про прадстаўнікоў эліт альбо протаэліт. І канец 19 года прадстаўнікі так званай уладнай эліты, назовем их так, яны гаварылі пра незалежнасць. Ну, прашу прабачэння, але тыя нават з атачэння Лукашенка, хто сімпатызаваў Расіі, або яны маўчалі, або тых, хто быў не згодны з палітыкай Александра Лукашенка, яны перасталі быць частку каманды на больш ранніх этапах. Такія ж самыя тэзы казалі прадстаўнікі і контрэліт, то бишь прадстаўнікі апазіцыйных эліт і прадстаўнікі там інтэлектуальных іншых эліт, то бишь іншыя групы. І фактычна у гэтым фармаце стварыўся нацыянальны кансенсус. Так, у самім беларускім грамадстве ёсць дастаткова значная частка людзей, якія, калі верыць сацыялогіі, прычым як незалежна, так і прадзяржаўна, то гэта ад 7 до 9%, якія не супраць нават аб'яднання з Расіяй. Окей. Але пытанне ў тым, што гэта размазаны электарат альбо размазаныя настроі, якія не маюць свайго цэнтра яднання або не маюць свайго выразніка. Адпаведна, гэта проста фонавы шум. Дапокуль там не з'явіцца цэнтр аб'яднання, дапокуль таксама не з'явіцца эліта, якая ёсць выразнікам настрою гэтага насельніцтва. І далей, чаму я кажу, што кансенсус захаваўся? Давайте паглядзім на тое, як трансфармавалася вось гэтага жаночага трыумвірата, як трансфармавалася іх рыторыка. На першым этапе пра Расію і пра знешнюю палітыку в прынцыпе не казалі. Як быццам бы існуе глобус Беларусі, а знешніх гульцоў няма. Мы проста Беларусі, і всім абсолютно наплевать на нашу краіну, і то, што будзе, то як зробіць беларускі народ, знешнія гульцы не будуць на гэта ніякім чынам нават уплываць. Ну, што называецца, ладно, казкі, будзем верыць у казкі. Але на гэтым фоне з той же самой Расіі, пані Ціхановская, хочу нагадаць, інтэрв'ю «Эху Москвы», калі не памыляюсь, ужо 5 ці 6 дзён таму. В інтэрв'ю «Эху Москвы» Расія старшы брат. Але адразу наштурхнулись на пэўнае неразуменне ў самой Беларусі. Інтэрв'ю Медузе учорашняе, ці пазаўчорашняе. Саюзная дзяржава для Беларусі не патрэбна. Гэта кульбіт, такі элегантны разваротик на 180 градусаў. Ну, в прынцыпе, чаму б не? Але гэта паказвае, што ёсць ціск менавіта вось гэтага нацыянальнага кансенсусу. Тое ж самае, што інформнапалм зрабіў, скажем так, падборку па Сергею Ціхановскаму. Да, з пункту гледжання таго, што ён сёння арыштаваны і што ён палітычны вязень, окей, няхай яго выпусцяць. Але з пункту гледжання пераканання не трэба з яго рабіць таксама святога, і інформнапалм паказаў проста пэўную гісторыю. Што ў выніку адбылося? То бишь, каб не было гэтага нацыянальнага кансенсусу за незалежнасць, то прарасійскае пэўна настроі чалавека, яны б не гралі ніякай ролі. То бишь, людзі б сказалі, ну ладно, ну хай халера з ім. Але ў выніку каманда, яна тэрмінова вырашыла, скажем, апраўдацца, яна вырашыла даць контртэз. Гэта ізноў-такі гаворыць пра тое, што ціск нацыянальнага кансенсуса ёсць. Гэта не азначае, што будучыня бесхмарная, все будзе цудоўна. Не. Зноў-такі, калі з'явяцца протаэліты альбо эліты, якія будуць выразнікамі інтарэсу збліжэння з Расіяй, гэта будзе праблема, потому што альбо нацыянальны кансенсус па пытаннях на незалежнасці будзе дастаткова моцны, і ён не будзе даваць развіцца гэтым элітам у штосьці больш сур'ёзны палітычны рух, зноў-такі без пасадак, проста з пункту гледжання агітацыі работы з насельніцтвам. Ну, альбо ў такім выпадку будзе перафарматавана проста палітычная. Але станам на сёння мы маем такую, з пункту гледжання Беларусі, пазітыўную рэч. І гэта, ў прынцыпе, нармальна. Гэта окей, гэта класна. Ігор, давайте, можа быць, крыху перарвем пераход да наступнага фактара, адзначанага вамі, каб звярнуць увагу на пытанні, якія нам дасылаюць. І вось вы ўзгадалі пра глобус Беларусі, акурат на гэтую тэму і ёсць некалькі пытанняў. Алена Асмакоўская праз Facebook пытаецца у вас: варта павялічыць маштаб разгляду пытанні і зразумець, што зараз вырашаецца не лакальнае пытанне ўлады ў Беларусі, зараз вырашаецца геапалітычная сітуацыя на бліжэйшыя сама меней 50 гадоў на абшарах еўраазіяцкага кантыненту. І я далей працягну проста ўжо крыху іншы. Yellowman з Ютуба кажа:
Не, Павел Скіба пытаецца, ці стане больш схільны да працягу дамоў па саюзнай дзяржаве Александр Горович Лукашенко. Ну, я так разумею, маецца на ўвазе 31-я дарожная мапа. Ну, давайте так. Сам Лукашенко. Пытанне, калі мы говорим про Лукашенко и оборону незалежности, тут таксама не трэба змешваць паняцці. Для Лукашенко незалежнасць Беларусі – гэта ў першую чаргу абарона ўласнай улады. На мою думку, для Александра Григорьевича Лукашенко у яго вот такім палітычнай пірамідзе каштоўнасцю на першым месцы ўлада, пасля прызнання, пасля грошай. Гэта азначае, што прызнанне грошай ёсць сродкамі забеспячэння ўлады. Калі браць, напрыклад, у якасці прыклада того ж самого Януковича з Украіны, у таго было наадварот. Грошы пасля прызнання ўлады. Гэта азначае, што прызнанне і ўлада былі сродкамі забеспячэння грошай і фактычна фармавання свой алігархічнай сім'і. Таму для Лукашенко станам на сёння не падыходзіць фармат губернатара северо-западного края. І ён не бароніць Беларусь з пункту гледжання таго, што ён адчувае, што Беларусь гэта маё, гэта каштоўнасць. Не. Ён бароніць вот это государство, вот этот народец, прэзідэнтам якога ён з'яўляецца. Так, станам на сёння, покуль ёсць гэта на пэўным этапе, супалі інтарэсы, аб'ектыўныя інтарэсы незалежнасці Беларусі з інтарэсамі грамадзяніна Беларусі Александра Лукашенко. Ну, окей. Але гэта не азначае, што гэта будзе вечна. Раз. І з іншага боку, недацэняць самого гэтага фактара нельга таксама два. Трэба проста цвяроза і ў чымсьці цынічна да гэтага ставіцца. Калі ж гаварыць пра знешнепалітычны баланс, то давайте так. Мы заўсёды гаворым пра Расійскую Федэрацыю і толькі. Альбо пра расцяжку між Расіяй і Еўрапейскім Саюзам. Але калі глядзець на інтарэсы дзяржаў, якія ёсць на тэрыторыі Беларусі, то станам на сёння мы маем дастаткова цікавы перыяд, тому што з аднаго боку пасля вайны, якая пачалась в Украіне, Кітай все ж таки вырашыў, што базавай кропкай для увахода ў цэнтральную ўсходнюю Еўропу стане Беларусь. І тое, што беларускія ўлады спрацавалі з Кітаем, як бы там ни было, гэта з пункту гледжання якраз такі разбаўкі геапалітычных уплываў, гэта вельмі добра, на мой думку. Таму што Кітай, Кітай гэта нават блізка не дэмакратыя. То, што у Беларусь у масе сваёй прыходзіць кітайскія грошы, няхай крэдытныя, але пытанне, што кіраўніцтва КНР яно ніколі не абараняе прыватныя інвестыцыі, яно заўсёды абараняе дзяржаўныя грошы. І адпаведна, нават з пункту гледжання балансавання з Расіяй гэта дадатковая апора для Лукашенко, што в прынцыпе ўжо сёння мы бачым. Наступны Еўрапейскі Саюз. Еўрапейскі Саюз знаходзіцца ў дастаткова складанай сітуацыі, таму што тут не толькі Брэксіт, тут ёсць яшчэ канцэпцыя Еўропы розных хуткасцяў. І тут яшчэ ёсць канцэпцыя польская, канцэпцыя трохмор'я. Таму што тут уже на стыкі інтарэсаў Еўрапейскага Саюза Злучаных Штатаў Амерыкі, Злучаныя Штаты Амерыкі апошнім часам яны выходзяць з багата якіх рэгіёнаў, спрабуючы стварыць рэгіянальныя кааліцыі, куды як на аутсорс, каб ужо айцішнікі зразумелі, перадаць пэўныя функцыі па падтрымцы рэгіянальных балансаў і каб гэты рэгіянальны кааліцыі сталі правадніком амерыканскіх інтарэсаў. В Еўропе Злучаныя Штаты Амерыкі ставяць на Польшу, Угоршчыну, Румынію, краіны Вышэградскай групы, плюс Харватыю і краіны Балтыкі. Адпаведна, яны спрабуюць дапамагчы выбудаваць такі геапалітычны альянс, які будзе з аднаго боку балансаваць уплыў нямешчаны ў Еўропе, а з другого боку будзе абмяжоўваць уплыў Расійскай Федэрацыі. І адпаведна станам на сёння, што мы маем? Беларусь прыходзіць Кітай, які ўжо крышку разбавіў уплыў Расійскай Федэрацыі. Ёсць інтарэсы Еўропы, але Еўропа стаіць, хутчэй, і наставіць у ўраўненні з Лукашенко знак запытання. Яна проста не ведае, што рабіць зараз з Лукашенком і лічыць, што паглынанне Расіі гэта не самы лепшы варыянт. Ёсць інтарэсы Злучаных Штатаў Амерыкі, якія перад перамовамі пра вялікую здзелку з Расійскай Федэрацыяй, у тым ліку раздзел сфер уплыву, яны былі б не супраць абмежаваць апетыты Крамля. Окей, з аднаго боку ёсць інтарэс Злучаных Штатаў Амерыкі на расійскім накірунку, а з другого боку ёсць інтарэс США, калі глядзець і плоскасць супрацьстаяння з Кітаем. Для США крытычна важна прыйсці ў Беларусь не таму, што там Расія, а таму, што там Кітай. Каб не даць умацавацца Кітаю. І на гэтым фоне, паколькі Кітай ўжо замацаваўся, Беларусь тэарэтычна пры любой уладзе можа атрымаць болей і ад США, і ад Кітая разам, таму што яны будуць пэўнай мерай змагацца за ўплывы, даючы больш пры нармальнай палітыцы Менску. Таму што, напрыклад, в Украіне, куды Кітай не паспеў зайсці, там наадварот, там США ціснуць, каб Кітай проста не ўваходзіў. У Беларусі сітуацыя іншая.
І адпаведна тое, што адбываецца ў Беларусі станам на сёння, для большасці гульцоў, апроч Расіі, выгадна Беларусь, якая балансуе. Таму што Еўрапейскі Саюз, натуральна, ён не будзе даваць Беларусі нават шансаў на ўступленне ў ЕС, бо што ЕС сам не разабрацца, што такое, чым будзе Еўрапейскі Саюз праз 15 год. Для Злучаных Штатаў Амерыкі пакуль не зразумела нават фармаце ініцыятывы Трохмор'я месца Беларусі. Для Китая Беларусь выгодна як дзяржава з адкрытымі рынкамі, як у Еўропу там ці праз Украіну ці наўпрост, так і ў Расію. А вот для России выгодна ситуация паўтарэння 2010 году, калі Беларусь потрапляе под санкции, под изоляцию, и ў такім разе с Россией хусенька паднімае 31-ю дорожную карту, кажа: ну, хлопцы, вам патрэбны грошы альбо што-нибудь яшчэ, давайте вам дапаможам фінансава, а вы нам палітычна. Таму, калі казаць пра Лукашенко і тое, што будзе адбывацца ў бліжэйшы час, то тут незалежна зноў-такі, ці будзе гэта Лукашенко, ці будзе гэта хтосьці іншы. У пытанні з Лукашенкам Расія грае на зніжэнне ўзроўня яго легітымнасці, але не ў вачах насельніцтва, а ў вачах эліт альбо вертыкалі сярэдняга ўзроўню. Гэта раён, гэта калі гэта войска, гэта ўзровень палкоўніка, падпалкоўніка. Каб гэтыя людзі былі ўпэўнены, што Лукашенко не перамог на выбарах. Чаму? Таму што у Беларусі ёсць невялікая група насельніцтва, з чаго мы пачыналі, якія за саюз з Расіяй, але гэтая група нанімае свайго палітычнага прадстаўніцтва, нанімае цэнтр аб'яднання. Цэнтр аб'яднання не можа ўзнікнуць у аўтарытарным рэжыме, калі рэпрэсіўная машына працуе тым ліку супраць уласнай вертыкалі. І чыноўнікі баяцца рыкнуцца. А вось калі чыноўнік пачынае задумвацца: окей, а можа быть тут не все гладка, тут якраз таки месца для таго, хто можа прыйсці альбо з грашымі, або з іншай прапазіцыяй. І тут месца Расіі. Таму у выпадку з Лукашенко Расія грае просто, калі не на сілавую канфронтацыю з народамі, маю на ўвазе разгон сілавой акцыі пратэсту, то прынамсі на зніжэнне ўзроўня яго легітымнасці. Калі атрымаецца раптам Беларусі змена змена прозвішчаў у кіраўніцтве, таму што пра змену эліту пакуль што не ідзецца, то ў такім выпадку зноў-такі нават чалавек з іншым прозвішчам, ягоныя пазіцыі будуць значна больш слабымі, таму што будзе адзін прэзідэнт і будзе старая эліта. Гэта азначае, што кіраванасць дзяржавы пагоршыцца. У такім выпадку з Расіі зноў-такі можа прыйсці і сказаць: ребята, давайте 31-ю дарожную карту. Таму вот з пункту гледжання расійскіх уплываў так сітуацыя дастаткова трывожная, але ў прынцыпе яна не ёсць катастрафічная, таму што у адрозненне ад 2010 году мы маем не расцяжку паміж двумя цэнтрамі ўплыву, мы маем больш складаную канфігурацыю, дзе ёсць Кітай, ЗША, Еўрапейскі Саюз і асобна Польша. І у гэтай канфігурацыі знешняй, якая у прынцыпе багата ў чым узводзіць такі ў межы магчымага дрейфу альбо межы магчымага манёўра Беларусі знешнепалітычнага, большасць тых, хто мае ўплыў, яны, мягка кажучы, не ў захапленні ад магчымай перспектывы ўзмацнення расійскага ўплыву ў Беларусі. Дзякуй. У нас, на жаль, не так шмат часу, таму я да важнага пытання, якое таксама мы ў анонсе ўзгадалі, яго немагчыма не закрануць. Вы пішаце пра разуменне неабходнасці чуць адзін аднаго. І так, як вы адзначылі, да прыкладу, штабы, той же самы аб'яднаны штаб на чале са Святланай Ціханаўскай, ён чуе тыя, там, скажем, пажаданні ці, там, скажем, прэтэнзіі, якія ім выстаўляюцца, і рэагуюць. Як вы зазначылі, нават бываюць павароты на 180 градусаў. А ўлада, яна чуе? Разумееце, вот з разуменнем тут хутчэй такі рэверанс у бок таго, што можа быць, або што б мне хацелася. Таму што пакуль вот в Адесе ёсць такі класны выраз з анекдота: вам шашачкі или поехаць? Пра таксіста. Вот пакуль што і ўлада, і каманда Ціханаўскай, яны працуюць у рэжыме «паехаць». Гэта азначае, калі прилетае вот такі добры выспітак, таму што тут пытанне не просьб, а тут пытанне, калі бачыць небяспеку, яны робяць менавіта гэта «паехаць», яны носяць карэктывы, кажуць: ну, а гэта было прадумана ад пачатку. Самы просты прыклад я хочу узгадаць, калі браць, напрыклад, апанента Лукашенко, гэта пытанне, што 3 дні таму праграма перадвыбарчая была не патрэбна, а зараз праграма взята за рэанімацыйныя пакеты рэформы для Беларусі просто з копі-паст і выдана за сваю. Ну, магчыма, па дамове з аўтарамі. Окей. Але гэта зноў-такі гэта рэакцыя на вот такі вот выступ. Цяпер глядзім на Лукашенко. Той не можа сказаць, паколькі гэта все, што у нас дзяржава аўтарытарная,
як у мультику про Маугли, Акела промахнуўся. Вот Акела не можа промахнуцца. Альфа-самец мусіць быць адзін. Адпаведна, ён не мусіць паддавацца ціску альбо прызнаваць гэта, он не мусіць прызнаваць памылак, але ён можа пачуць подданных. І што мы бачым у дзяржаве? Вот зверніце ўвагу реверансы Лукашенко у бок той же самой гэтай групы гарадского сярэдняга класу. За апошнія 1,5 месяцы, няхай ездзячы нават па сілавіках, ён вельмі шмат гаворыць пра новую эканоміку, пра новыя тэхналогіі, што нават у планавым рэжыме, што у нас мусіць быць адна тэхналагічная навінка на кожны дзяржаўны завод і гэтак далей. Гэта таксама пэўны реверанс у гэты бок. У часе выбараў так, зараз будзе гульня, яна ўжо ідзе гульня з папулізмам, з раздачай грошай, але паралельна, калі новы ўрад пачалі не то што вінавачыць, пачалі казаць, не запусціцца Беларусі друкарскі станок, учорашняя заява прэм'ера, што вы што, хлопцы, які друкарскі станок, у нас грошай хапае, мы будзем трымацца, ніякага друкавання грошай. Хаця, у прынцыпе, калі браць заявы шатыднёвай даўнасці, то ўсё ўказвала на то, што друкарскі станок будзе запущены. Таму ёсць таксама такое, і калі чуць адзін аднаго, тут пакуль што, зноў-такі, пакуль мы ідзем пра паехаць. Вот чашачкі ключавое, каб выбудаваць менавіта пэўны кансэнсус у грамадстве і нармальную сістэму камунікацыі, мусіць быць яшчэ адна фраза. Что да, я памыляўся, альбо я памылялась, я пачуў, я скарэктаваў ці скарэктавала свае паводзіны, альбо мы скарэктавалі. Вось гэтага ключавога жадання прызнаць, што да, прилетела і мы зрабілі, пакуль няма ні ў кога. Магчыма, карона перашкаджае, не ведаю. Ну, але гэтага пакуль няма. Вось гэта насцярожа. Ігор, на заканчэнне ёсць два выдатныя пункты пра дыаспару, якая прачнулася, і пра салідарнасць, але няма часу іх абмяркоўваць. Я хачу іншае. Вы напрыканцы свайго разбору заўважылі, што ёсць і тое, чаго пакуль не бачна, і што тармозіць працэсы. Што гэта? Ну, ключавое, мы пакуль што гаворым пра змену. Зверніце увагу, нават на выбарах гаворыць пра транзіт улады альбо пра змену. Калі у нас не працуе супольная дамова, трэба гаварыць пра тое, якая Беларусь нам патрэбна. Не то, што Беларусь без Лукашэнкі, ну окей. Мы ў свой час пры Кебічы гаварылі, што нам патрэбна Беларусь без Кебіча, атрымалі Лукашэнку. І пытанне пра новыя сістэмы камунікацыі ў грамадстве, новыя сістэмы фактычна Беларусь трэба выбудоўваць схему, паводле якой дзяржава мусіць працаваць. І трэба перастаць цешыць сябе казкамі. Таму што перамога на выбарах, нават калі ты ўзяў уладу, гэта першы крок, пасля якога пачынаецца вельмі доўгая праца. І калі ты не пачынаеш думаць і планаваць хаця бы на 7-8 год наперад, то в такім выпадку любая новая улада будзе злетаць праз пару год, таму што она просто наробіць купу памылак, і будуць спрымаць такім же самым вселенскім злом. Ну, альбо іншы варыянт, любая улада, новая, калі будзе новая, яна будзе спрабаваць зрабіць себе міні-Лукашэнку. У маім фармаце, паколькі я жыву за мяжой, і для мяне пакуль што Беларусь білет в адзін канец, гэта азначае, прыехаў, сеў, ну, прашу прабачэння, я, па-першае, хочу вернуцца ў Беларусь, а па-другое, я хочу вернуцца все ж таки ў Беларусь, дзе можна нармальна жыць. І для мяне ключавое не просто вернуцца, таму што просто вернуцца, гэта можна дамовіцца або з тым, альбо з тым. А вернуцца менавіта ў краіну, якая мне падабаецца. Гэта розныя рэчы. Гэта прынамсі з майго пункту гледжання. Як напісаў Фейсбуку сёння раніцай адзін мой добры сябра, можа быць, не зусім публічны чалавек, але разумная думка, які сказаў, што я хачу, каб мы жылі надалей у краіне для жыцця, а не в стране для жизни, да? Ну, у тым ліку і такое. У тым ліку і гэта, дарэчы. Наконт замежжа, Зміцер, ёсць хвіліна? Да, давай. Вот вельмі важная тэза наконт замежжа. Тут пытанне не тое, што все акцыі, якія праходзяць, і акцыі салідарнасці, што класна з беларусамі замежжа? Яны аб'ядноўваюцца вакол двух тэмаў: Беларусь і салідарнасць. Гэта маса сваю не палітычны акцыю, не агітуюць за кагось аднаго. Гэта ўжо класна. Другое, незалежна, будзе зменена ўлада ці не будзе, такая актывізацыя дыаспоры – гэта вельмі моцны ресурс для беларускай дзяржавы. Таму што дыаспора, яна можа і прасоўваць тавар, яна можа рабіць у тым ліку і прамоцыю Беларусі. Фактычна ў сучасным свеце гаворыць пра таго, хто робіць у тым ліку карцінку для тэлебачання. Наша дыаспора гэта робіць. І, адпаведна, калі ўлада
любая, ці сённяшні, ці заўтрашні, калі яна пабачыць гэты рэсурс, гэта ўжо класна пры перазагрузкі сістэмы працы з дыяспорай. З другого боку, такая ж сама актывізацыя ёсць вельмі класным засцерагальнікам, калі ўладу пачне заносіць. Таму што дыяспора зноў-такі паказала, што можа аб'яднацца навокал салідарнасці, а не палітычных тэзаў. І калі ўладу пачне заносіць, калі будзе выбудоўвацца нават пры змене ўлады міні-Лукашенка, альбо калі сённяшняя ўлада будзе зацягваннем краю, то любыя ў такім выпадку спробы МЗС там, ці адміністрацыі прэзідэнта паказаць, што мы белыя пушысты, давайте працаваць з намі, будуць натыкацца на тую ж самую карцінку, што дыяспора будзе гаварыць: а хлопцы, даруйце, калі ласка, ані халеры так не е. Таму гэта вельмі класны, вельмі моцны рэсурс на будучыню. Пытанне проста, што ён пакуль што недаацэнены, неацэнсаваны, і як з ім працаваць, пакуль што механізмаў не выпрацавана ні ў апанента Лукашенка, ні ў самога Лукашенка. А гэта варта было б рабіць. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі праз Zoom быў эксперт Украінскага інстытута будучыні Ігор Тышкевіч. Зміцер Лукашук працаваў для вас з Мінску. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце, глядзіце нас і думайце сваёй галавой.